точно будет? Путила точно будет? Да. Я не... Он тебе лично что писал-то? Не Ростик написал. В личку. Гучить державний гімн Республіки Білорусь. Дима. Я с телефона возьму. Добрый вечер. YouTube канал незвычайного фантастичного клубу Крумкачы розпочинає чергову живу трансляцію з матчу нашого клубу у Макслайн перша ліга чемпіонат Білорусі по футболі. Сьогодні ми у амаль 50-тисячним слоніми, що на Городенщині, як зазначає Вікіпедія, у 143 кілометрах на півдньовий сход від Городні на раце Щари. При утоку у яє ракі Іси. Сьогоднішнім суперником Мінчуков є клуб під назвою Слонім 2017. І акурат разом з диктором по стадіоні, яке обвяшчає все гэта на беларускай мове вельмі прыемна. Мы будем каментаваць гэты матч. Меня зовут Александр Путила, журналист, и Владислав Рудаков, маркетолог НФК Крумкачы. Калі ласка, Владислав, склады гуляючых сёння команд на початку. Добрый день. Почнем со склада Слоним 2017. Мабуть, почекаем некалькі хвилин, покуль диктор скончить свою размову. Номер 98. Головний тренер Сергей Кузьминич. Основный состав команды Слоним 2017. Номер 1 Максим Шишлов. Номер 4 Максим Робут. Номер 5 Сергей Гузов. Номер 9 Мартин Артюк. Номер 10 Алексей Ласко. Номер 11 Алексей Чернодаров. Номер 12 Александр Орлов. Номер 13 Артур Чудук, капитан команды. Владислав Казаков. Номер 16 Александр Корзун. Номер 20 головный тренер Леонид Лагун. Обслуговывая сегодня матч судейская команда. Головный судья Валерий Голомзик. Город Бобруйск. Сергей Теслюк. Город Гомель. И Андрей Мухор. Город Минск. Головный инспектор матча Вячеслав Быков. Город Могилев. Что ж, матч пачаўся, і мы... Тут был небяспечны момент. Зараз мы з вами знаёмимся со складом Слоним 2017. Ну что ж, номер 1 Максим Шишлов. Номер 4 Максим Ровбут. Номер 5 Сергей Гузов. Номер 9 Мартин Артюх. Номер 10 Алексей Ласко. Номер 15 Артур Сарамаха. Номер 16 Владислав. Калі сёння, дзякуй Богу, выйшаў здаровым, дапамагае сваёй камандзе. Таксама дасведчаны футболіст 89-го года нараджэння. Далей палявыя гульцы Віталь Ліхцін 18-м номерам таксама ён, відаць, будзе дапамагаць абароне. І Андрей Шалік, я бачу, адышоў 15-й номер і 30-й номер Сергей Лынько. Павел Гречишка разам з 33-м номерам Крумкачоў Сергеем Казекам пайшоў у штрафную пляцоўку, ну а Михаил Калятка з левага флангу пад 8-м номерам будзе
отдае, не навешивая, отдае партнерам. Лебедев Альшаніку. Ну і няўдалая гэта была атака. Яшчэ раз скажу, што акрамя тых футбалістаў, якіх я назваў, у нападении 11-й номер сегодня со старту вышел Константин Казаков и 98-й Александр Яцкевич. Михаила Калятку я назвал, он по оборонце. И Павел Расолька, еще 10-й номер, сегодня вышел так само со старту, как лічится диспетчер команды Крумкачы. Головный тренер клубу з Менску Сергей Кузьминич, ему допомагає ассистентом Павел Хасеневич. Ось такие склады гуляющих сегодня команд, и обидве дружины вышли у своих традиционных колерах: желто-синие слонімцы, ці слоны, як их называют, у яких такая мянушка, и Крумкачы чорно-белые, якія у минулым туре зазнали, у 10-м туре зазнали крыўдную поразу. Ну, скажем, не поразу, ничья, конечно, была, но але расцэньвалася як пораза, потому что Крумкачы вели, и только на додатковой хвилине, апошняй третьей хвилине Лида зреализовала пенальти. Неаккуратно згуляли оборонцы Крумкачова свой штрафной, и таким чином Крумкачы згубили 2 пункты у тым матчы, и сегодня они все ж таки трымаются на 3-м месцы. Але трэба сказать, что Смаргоня в этом туре згуляла только у ничью 0-0 у Ворши, и былы лидер згубил очки, правда, пункты, правда, застался на первой позиции. Трэба сказаць, што за слонем гуляюць 2 нашых былых футбаліста. Усім вядомы Сергей Кошаль, Джок, які немало галоў забіў за Крумкачы, і Максим Робут, які ў мінулым сезоне, палову сезона правёў у стане нашай каманды. А Кошаль, здаецца, вяртаўся 2 разы ў Крумкачы. Так. Дагэтуль. Ну, ён, памятаем, правёў мяч у тым гістарычным двубоі супраць магілёўскага Дняпра у 2015 годзе, калі на спартова-аздараўленчым комплексе Алімпійскі Крумкачы выходзілі ўпершыню у элітны дывізіён нашага футболу. Згулялі там 2 сезоны, потым выбылі по розных прычынах, не толькі па спартовым прынцыпе, але па розных прычынах выбылі з далейшай барацьбы ў эліце. І вось зараз задача на сезон у Крумкачоў менавіта такая: вярнуцца ў найвышэйшы дывізіён. Не ведаю, якая задача ў слонем, а напэўна, улічваючы все тыя выдаткі, якія трэба выдаткоўваць падчас гульні ў элітным дывізіёне, у найвышэйшай лізе, напэўна, слонему пакуль гэта не па кішэні. Прынамсі, да 2017 года каманда называлася па-рознаму, пра гэта мы паразмаўляем крыху пазней. І вось менавіта ад 2017 года горад, раён узялі каманду пад сваё апякунства, а раней ёй апекаваўся і быў фундатарам Белтрансгаз, калі яна называлася просто слонем, альбо іншыя былі назвы. Я кажу яшчэ раз, пазней мы пра гэта пагаворым. Пакуль пачатак матча такі вельмі асцярожны. Ну, Крумкачы не замарочваюцца на абарону. 2 футбалісты пакідаюць. Калятка, свістка не было. В руки забраў мяч галкіпер слонему. Дарэчы, можна вспомніць матчы, якія Крумкачы правялі са слонемам у мінулым сезоне. У першым хатнім матчы Крумкачы перамаглі з лікам 2-0. 2 галы тады забіў Ярослав Багуноў, таксама всім добра вядомы. А калі мы прыехалі ўжо ў слонем, у гасцях, Крумкачы перамаглі з лікам 1-0. І той гол пераможны забіў, што цікава, Джок. Сергей Кошаль, які зараз гуляе за слонем. Ну, адразу ён не выйшаў, гэта нам спакойней. Конечно, ён, калі гуляе, то он вельмі небяспечны нападнік, Сергей Кошаль, і ён можа зрэалізоўваць выхады сам-насам. Такі тонкі нападнік, я б сказаў. Хіба што не вельмі, ну, не заўсёды працавіты на поле, не заўсёды выгрызаецца ў гэты мяч, і не заўсёды падстаўляецца, не заўсёды партнёры шукаюць яго. Но это было ў Крумкачах. Як сёння будзе, не ведаю. Прынамсі, Сергей Кошаль зараз на замене. Крумкачы пасля нічыёй у хатнім двубоі супраць Ліды затрымаліся на 3-м месцы, пра гэта я казаў. 2-2. Спачатку саступалі, потым выгулівалі 2-1, і 3 пенальці было прызначана ў тым матчы. А каманда на мянушку сланы дзеліць 9-10 месцы з Воршаю пасля нулявой нічыёй у гомлі з Лакаматывам у мінулым туры. Гэта быў другі запар безгалявы матч для слонімцаў і другі выпадак у чэмпіянаце, калі гаспадары сённяшняга двубою у 2 турах запар не праводзілі мячоў у браму суперніка. І справядліва ў афіцыйнай групе заўзятары, прыхільнікі клубу абураюцца, калі ж, маўляў, каманда
распачне часцей атакаваць і зрэалізоўваць свае моманты. У Слоніма у гэтым сезоне всяго толькі 5 праведзеных мячоў. Меней выключна у аўтсайдера Светлагорскага Хіміка. Там толькі 3 галы у 10 турах. Калятка справа. На Лебедева. Добры пас, але перахват. Дарэчы, вельмі слабы пачатак сезону быў у Слоніма. У 3-м, 4-м, 5-м і 6-м у 4 турах запар слонімцы пацярпелі паразу. Гэта былі матчы з Лідай, з Нафтанам, са Смаргонією і са Шмянамі. І толькі у другой палове другого кола яны змаглі знайсці сваю гульню і пачалі забіваць. Зараз таких яркіх галядораў няма ў складзе Слоніма. Толькі 2 галы забіў Цімер Усікоєў, а астатнія гульцы забілі толькі па аднаму голу. Ну, у тым ліку Сергей Кошель з пенальці правёў 1 мяч у гэтым сезоне за Слонім 2017. Парушэнне правілаў на Сергея Лынько. Дарэчы, учора былі вельмі цікавыя матчы і шмат супернікаў Крумкачоў сыгралі ў нічыю. Зараз паглядзім штрафны. Казакоў і прабіў Грачышка, але недакладна, і мяч у Крумкачоў застаўся. Дык вось, у нічыю згуляў Гомель. У нічыю згуляў рэчыцкі Спутнік. І калі сёння Крумкачы ўсё ж такі перамагуць, то мы выйдзем на другі радок турнірнай табліцы. Пра што марылі ў мінулым туры, але не атрымалася. Так, таму не будзем загадваць, але ўсё ж такі сёння ёсць у нас добры такі шанец наблізіцца да рэчыцкага Спутніку, у якога зараз 22 бала. І калі сёння перамогуць Крумкачы, у нас будзе 20, усяго толькі 2 ачкі будзе падзяляць гэтыя две каманды. Нізка, амаль цэнтральнага абаронцу. Далёка на Яцкевіча. Яцкевіч высокі, добра выпрыгвае, але першы нумар Слоніму забірае мяч у рукі. Вельмі просты быў мяч для яго. То есть па левому флангу атакуе ўжо Слонім, але там добра адыгрывае Сергей Лынько. Ён і там, і тут вельмі добры абаронца Крумкачоў, які вельмі шмат працуе на поле, і ў абароне, і ў нападзенні. У штрафной мяч Крумкачоў. Фамбішоў яго забірае і скідвае на Альшаніка. Дарэчы, Альшанік вельмі добра раскрыўся ў апошніх матчах. У матчы, так, давайте паглядзім за атакай. Яцкевіч на калятку. Альшанік. Ёсць месца, але ён скідвае ў штрафную. І там ужо добра дзейнічае абаронца Слоніму, і ўжо контратака. Выходзіць Фамбішоў і... Што, парушэнне правілаў? Чырвоная картка. Чырвоная картка. Зноў выходзіць з варот Валерый Фамбішоў. Ужо быў падобны момант у гэтым сезоне, калі удалілі Валерия Фомичова. Команда доигрывала в 10-ром. Это в матче с Локомотивом было. И двухматчевую дисквалификацию прошел Валерий Фомичов. И зараз амаль аднолькавая ситуация. Але як мне падавалася, што не было там парушэння на чырвоную картку. Акуратна сыграў Валерий Фомичов, груддзю выбіў мяч, абышоўся суддзя галоўны і даў нашаму голкіперу чырвоную картку.
Станислав Кляшук у нас на замене. Зараз ён будзе на поле. Замест каго? Мабыць, замест Паўла Расолькі. Хутка паглядзім. Крыху небяспечна, у Станіслава Клішчука даўно не было гульнявой практыкі і трохі ён быў траўмаваны, але сёння, конечно, будзе цяжка. Яму трэба пільна углядацца ў абароне нашым футбалістам Крумкачоў за жоўта-сінімі. Другое выдаленне, як вы сказалі, у гэтым сезоне у Валеры Фамічовай, ізноў напроства, там было парушэнне правілаў у Гомлі. Ці ў Менску ён... Гэта было ў матчы з Лакаматывам у Гомелі. Так, у Гомлі. Это іншы наш брамнік быў выдалены ў Менску, малады. І вось Фамічоў зараз, ці згуляў ён рукою, ці згуляў грудзямі, але арбітр Валеры Галомзік быў блізка. Дарэчы, цікавы сёння выпадак. Валеры Галомзік, былы брамнік, прафесійна гуляў у футбол, у прыватнасці ў 99-м годзе пачынаў гуляць за бабруйскую Белшыну. Бачыце, высокі такі арбітр, 37-гадовы. Ён з Бабруйску, як вы чулі, ну і вось свайму калегу прызначыў зараз вялікую кару. Што ж, Казакоў уходзіць з поля, замест яго выходзіць Стас Кляшчук. Нападніка замянілі. Ёсць людзі, якія змогуць забіць. У нас вельмі моцныя паўабаронцы, якія шмат забіваюць. Лебедзеў, Калятка. Так, таму, мабыць, гэта самы лепшы выбар Сергея Кузьмініча. Удар. Добра сыграў Стас Кляшчук. У ніжні правы вугал ляцеў мяч. Добра, што гэта было ўсё ж такі не ў штрафной. Добра, што не пенальці. Адразу такое выпрабаванне сур'ёзнае для маладога брамніка. І мы памятаем, здаецца, ён гуляў у сустрэчы з Нафтанам, выходзіў упершыню на поле у Менску у гэтым чэмпіянаце, але выходзіў вельмі рэдка. Галоўны. Што ж, вуглавы. Вынесці Яцкевіч. Вельмі няўдалы, мабыць, архітэктар праектаваў гэты стадыён, бо каментатарскія пазіцыі знаходзяцца ў такім месцы, што немагчыма бачыць вуглавую пазіцыю. Нязручна. Зараз атакуюць Слонім, удар па варотам. Все, трэба адыходзіць ад варот. Нешта шмат часу мяч знаходзіцца каля брамы Станіслава Кляшчука. Што ж, зараз прыйдзецца нам гуляць дзесяцяром, знаходзіць падыход да брамы Слоніму. Нельга сёння нам гуляць ні ў нічыю, а тым больш допускать паразу. Ще одне порушення правил з боку Крумкачоў. Бачна, як загулялі футболісты Слоніму пасля выдалення нашого брамніка. Яны зразумелі, што гэта добры шанец, каб забіць, бо цяжкая ситуация в турнирной таблице. Далеко Слоним от первой пятерки. Альшанік з мячом. Будзе возіць яго з-за бакавой. Лебедзеў. Нет, усё ж таки перабаролі гульцы Слоніма Дмітра Лебедзева. Небяспечна. Не могуць нашы футбалісты выйсці з сваёй паловы поля. Быстро Альшанік. Лебедзеў. Лебедзеў адзін. 4 футбалісты Слоніму каля яго. Расолька. Віталь Ліхцін.
Наш опорный паўабаронца. Перапасоўка ў цэнтры поля. Все перекрываюць гульцы Слоніму. І на Яцкевіча добра праходзіў мяч, але не прыняў яго Александр Яцкевич. Низко сели наши футболисты. Амаль вся команда перешла на свою полову поля. Добрый пас. Треба собраться, забыть про этот инцидент и працягваць гуляць на перамогу. Іншага шляху у нас нема. До речі, можна вспомнить поспехи наших футболистов у гэтым сезоне. У мінулым матчы ізноў дублем адзначыўся Дмітрий Лебедев. Гэта ўжо быў 7-й яго гол за гэты сезон. Яшчэ одна галявая перадача ёсць у Дмітра. І таму 8 балаў па сістэме гол плюс пас у Дмітра. І тут атака. І 15 нумар не здолеў замкнуць гэту перадачу з правага флангу. І вельмі небяспечны быў момант. Там ужо не паспеў бы ніяк зрэагаваць Стас Кляшчук. Прабачаюць нас слонімцы. На другім месцы па сістэме гол плюс пас Крумкаша. Ось яшчэ адзін удар. Перакладзена! І офсайд фіксуе арбітр. На другім месцы па сістэме гол плюс пас Михаил Калятка, у якога аж 4 галевыя перадачы і 3 гола у гэтым сезоне. На трэцім месцы Александр Яцкевич. 4 галы ён паспеў забіць і аддаць одну галевую перадачу. Вельмі блізка да яго падабраўся Андрэй Альшанік, які пачаў шмат раздаваць перадач у апошніх матчах. 4 галевыя перадачы ў яго і пакуль не адзначаўся ён галамі. Што ж, паглядзім за нашай атакай. Не зашлося каму прыняць гэты пас ад Віталія Ліфціна. Тут уже зноў контратака. Добра, вельмі быстра дзейнічаюць у контратаках гульцы Слоніму. Страхуй Сергей Казека, выбівае мяч за бакавую. Даволі часта за апошні час трапляе мяч у нашу перакладзіну. У мінулым матчы з Лідай быў небяспечны момант. І вось зараз вельмі блізка быў мяч да таго, каб заляцець у браму, але пакуль нам шансуе. Усёй камандай атакуюць Слонім. Адчуваюць перавес колькасны. Дмітрий Лебедев высока играе. Цэнтральнага нападаючага, можна сказаць, зараз. Шукае, як бы перахапіць гэты мяч. Зноў па правому флангу атакуе Слонім. Андрэй Альшанік пабароўся. Такая барацьба была каля флажку. Все ж таки мяч застаўся ў Крумкачоў. Рассолька на Альшаніка. Трэба выносіць мяч
подали от нашей брамы. Дмитрий Лебедев не змог, не хапило росту с Мітрука перехопить мяч. Яцкевич низко опустился. Яцкевич и Рассолька вельми активно допомагають команде у обороне. С порушения правил скинули Александра Яцкевича. Треба перавесці дух крумкачам, охладить эту гульню. Шмат дазвалялі атакаваць Слоніму, тому треба нешта перастроіць. У всякім выпадку было бы добра скончыць першы тайм без пропущенных голов, как перастроиться в перерыве и, мабуть, уже в другим тайме выйти лепш настроенными на гульню, мабуть, некие нечто скорректирую наш тренер. Алексей Чернодаров атрымаў жоўтую картку. Даволі малады склад у Слоніма, шмат гульцоў 97-го года, 98-го, 2000-го. Сам малодшы у составе зараз Алексей Чернодаров, той, які атрымаў якраз жоўтую картку 2001 года нараджэння. У крумкачоў зараз на поле самы малодшы якраз Станіслав Кляшчук, які толькі што, ну не толькі што, але не так давно замяніў Валерія Фомічова. Орлов у штрафную, там Рассолька вельмі добра пастрахаваў наших абаронцаў. Альшанік выносіць мяч, Лебедзев прыняў яго, Лебедзев направо на Яцкевича, Яцкевич пайшоў. Быстро вернуліся ў абарону гульцы Слоніму. І вось забрали мяч у Александра Яцкевича. Яцкевич! Обыграў! Удар! Ну чаму низом, чаму не перакінуць брамніка? І бачыў же он, што лёг на газон брамнік супернікаў. Максим Шишлоў добра згуляў. Ну гэта, конечно, сейв брамніка, это тут без пытанняў. Сейв голкіпера, які згуляў добра, хладнакроўна, калі так можна казаць па-беларуску, і не мітусіўся з боку ў бок. Трывала так лёг пад мяч і удала адбіў яго на аут. Будуть пытаться крумкачы подловить Слонім на таких помилках, як ось було зараз. Тяжко гулять у десятерых. На інший футбол команда разлічвала. Тут такая справа, маеце рацию, галоўнае не пропустить, уже забіць у першай палове сустрэчы, уже як атрымаецца, у другой крумкачы гуляюць звычайна мацней. Так, але калі пропускаем у першай палове, то потым цяжкавата даганяць. Я аб гэтым казаў, што якраз нельга пропускаць у першым тайме, каб ужо потым несці карэктывы і выйсці ўжо з іншым настроем на другі тайм.
Ну, нядрэнна сёння гуляе слонем. Бачыце, ёсць індывідуальныя тэхнічныя футболісты, нармальна так моцна выглядаюць, за мяч цепляюцца і могуць пракаціць і аддаць кароткі пас добра пяткай. Ну, але добра, што гэта все не наперадзе, не перад штрафной пляцоўкай Крумкачова. Яшчэ одна перакладзіна. Яшчэ одна перакладзіна. Ну, тут уже быў рыкашэт. Хаця рыкашэт акуратна дапамог, што мяч паляцеў вышэй. А так бы ён паляцеў Цяжкі мяч. бы ў браму, ў створ брамы. Ну, дарэчы, слонем і ў апошнім матчы перад гэтым згуляў нічыю з лакаматывам, з аднім з лідараў чэмпіянату. Таму не трэба разлічваць, што гэта каманда слабая. Як вы сказалі, у другой палове першага кола каманда дадала і гуляе намнога больш відовішча, чым на пачатку. Правильно. Трэба блакаваць, трэба адбіваць, таму што ўсё ж такі невядома, дзе там хто падскочыць да Клішчука. Іздалі б'юць шмат гульцы слонему. Вось, мабыць, гэтага нам не хапае ў апошніх матчах. Нашы футбалісты Пажадана, конечно, каб мяч не даходзіў да брамы, да нашага галкіпера, да Станіслава Клішчука, каб футбалісты блакавалі. І лепей, конечно, каб выбівалі далей у поле. Ну, просто зараз не атрымалася адразу накіраваць мяч да цэнтральнай лініі. Так, рикошетом ён падбег, паляцеў зноў на кутні. Я казаў, трэба нашай камандзе біць больш з дальніх пазіцый, бо усе мы ведаем пушку з Дмітра Лебедзева, але нешта ў апошніх матчах не шмат ён б'е. Памятнаму Воршы. Лебедзев забіў здалёк прыгожы мяч, і цудоўны мяч забіў Константин Казакоў. Воршы, ну, але гэта бывае, на жаль, рэдка. Пайшла 30-я хвіліна матча. 0-0 у двубоі паміж футбольным клубам «Слонем» 2017 і НФК Крумкачы Менск. У Крумкачоў другая розніца праведзеных і прапушчаных мячоў у сезоне +8. Упэўнена, наперадзе тут ідзе Гомель. У 2 разы большая розніца, лепшая розніца у яго, чым у Крумкачоў. Найменш прапусціла Смаргонь. Былы цяперашні лідар чэмпіянату зазнаў толькі 4 мячы ў пасіве у 10 турах. Агулам у табліцы лідаруе спадарожнік 21 пункт, Смаргонь яго не дагнала, гуляўшы нічыю. І 17 у двух клубаў Крумкачоў дагнаў акурат дзяржынскі Арсенал. Пры гэтым у калектыва з Прысталічча адкладзены двубой 4-го туру ў запасе. Яго дзяржынцы, як запланавана, правядуць 22 ліпеня супраць Гомля на полі суперніка. 22 балы у спутніку. Яны учора згулялі ў нічыю. 22, так, і Смаргонь таксама не набыла 3 пункты. То бок 2 пункты розніца паміж гэтымі клубамі. Размаўляў я 2 дні таму з Віталіем Ліхціным. Пытаў пра сітуацыю турнірнай табліцы, як рэагуюць футбалісты на гэта. Ён адказаў, што, канешне, хацелася б бачыць іную сітуацыю у табліцы, але ўсё у нашых нагах і галавах. Вось так адказаў мне Віталь. Таму спадзяемся, што ўсё ж такі нашых хлопцы знайдуць сваю гульню, змогуць настроіцца і пачаць перамагаць, здабываць пераможныя серыі, аб чым так казаў неаднаразова Сергей Кузьмініч, што вельмі важна здабываць пераможныя серыі менавіта. Ну, пакуль у Крумкачоў так не атрымліваецца, на жаль, не можам ісці цягніком, лакаматывам наперад і магутна рушыць усіх супернікаў. А наперадзе яшчэ ў нас Смаргонь у наступным туры. Прымаюць Крумкачы Смаргонь праз тыдзень і закончыць першае кола двубоем у Ашмянах. Зноў выезд у Гарадзенскую вобласць, зноў супернік няпросты. Ну, арбітр дазваляе папіць вады. У такой спякоце сёння вельмі розніца надвор'я ў параўнанні з надвор'ем суботнім значна пацяплела. Людзі пацягнуліся на пляжы да вадасховішчаў, ну, а футбалістам гуляць цяжэй. Канешне, калі б, як мінулым разам Крумкачы прызначылі свой матч на 19 гадзін, было б, можа быць, трохі і па-іншаму адчувалі б сябе футбалісты, ну, але сёння, можа, пад 30 градусаў было, зараз, можа, крыху і меней. Ветрык такі невялікі ёсць, але ён не супакойвае
жарсці футбалістаў. Як вядома, матчы першай лігі гуляюцца па суботах ды нядзелях, дык вось крукачы ў гэтым чэмпіянаце былі і зачынальнікамі тураў, то бок гулялі першы матч, і фінішорамі, апошні. У сярэдзіне туру крумкачы гулялі па нядзелях тройчы і ва ўсіх двубоях раней атрымлівалі перамогі. Адну выязную ды дзве хатнія. Так што, калі верыць прыкметам і назіранням, можам сёння разлічваць на поспех. Праўда, ужо маючы на ўвазе, што нас засталося ў 10. Я вам паволу сразу дашь туда. Я не беру это, отхожу специально. Так цяжка гуляць нашым футбалістам у такую жару, але калі паглядзець на захад, напрыклад, на чэмпіянат Іспаніі, дзе зараз гуляюцца матчы кожныя 3 дні, а там вельмі жарка, яшчэ больш, чым у нас. Прычым таксама днём. Напрыклад, зараз гуляе Рэал Мадрид у такую моцную спякоту. Таму у нашых футбалістаў сітуацыя, мабыць, не такая цяжкая. Ну, калі быць больш дакладнымі, гомельскі лакаматыў, які перамог Смаргонь з лікам 2-1 на выездзе ў гэтым туры, выйшаў на першае месца, а каманда Смаргонь апусцілася на 3-е ўжо па дадатковых паказніках. Я вам скажу, што спадарожнік Рэчыца лідаруе, Усцяж 22 пункты, 19 у гомельскага лакаматыва, 19 у Смаргоні. Крумкачы пакуль апусціліся на 4-е месца, і ў выпадку перамогі сёння, конечно, яны ўзнімуцца, могуць узнацца на другое, апярэдзіўшы і Гомель, і гомельскі лакаматыў, і Смаргонь. Ну, вельмі важным, конечно, будзе двубой са Смаргонню ў наступным туры. Трэба падрыхтавацца да яго, як мае быць. Потым ашмяны, потым перапынак будзе. Міжкругавая колавая пауза, потым распачнецца другое кола праз 2 тыдні. І крумкачы, здаецца, зноў сустрэнуцца з ашмянамі. Не праз 2 тыдні. У гэты раз пауза будзе вельмі вялікая. Ну, у календары 26-го стаіць наступны матч, 5-го і 12-го згуляюць крумкачы, а потым 26-го наступны. Я вас не зразумеў, вы пра паузу паміж турамі. Так, нам засталося ўсяго... До конца першага кола засталося 2 туры, 11-й. Так, 2 матчы засталося гуляць у гэтым коле, але потым будзе вялікая пауза, вельмі вялікая, гэта амаль больш, чым 3 тыдні, 3,5. Такой паузы яшчэ не было у першай лігі. За гэты час смогуць... Парушэнне правілаў было. Будзе папярэджанне. І жоўтая картка. Каму б гэта была жоўтая картка, я не зразумеў. 9-й номер команды Слоним. Это был Мартин Артюх. Жоўтую картку ён атрымлівае. Такой вельмі вялікая пауза будзе, і за гэты час могуць падрыхтавацца, дапрацаваць нейкія моманты каманды, зрабіць падпісанне, взяць у свой склад новых футбалістаў. Вельмі карысна гэта будзе, я так думаю. А потым, пасля паўзы, 29-30 жніўня, будзе сустрэча у крумкачоў з мінскім Дынама. З мінскім Дынама у межах Кубка Беларусі. Вельмі цікавы матч. І дзе яго гэты матч будуць прыймаць крумкачы? Мы будзем прымаць гэты матч на нашым хатнім стадыёне, на Сак-Алімпійскім. На такой стадыі Кубка гэта дазволена, так? Может, и Динамо еще. Яшчэ раз нагадаю, што галоўны арбітр сённяшняга матчу бабруйскі рэфері Валерый Галомзік, які абслугоўваў ужо ў гэтым сезоне
один матч з удзелам Крумкачоў у першым туры, калі Крумка на сваім полі нанесла паразу мікашэвіцкаму граніту з лікам 4-1. Тады Галомзік пакараў Крумкачоў, у прыватнасці Руслана Ісаковіча ды Владислава Завадскага, а яшчэ і Сергея Лынько папярэджаннямі дзве жоўтыя карткі паказаў гранітаўцам і паставіў 2 пенальці ў тым матчы. Абодва былі зрэалізаваныя. Праўда, асістэнт гаспадара Валера сёння іншыя. 29-гадовы Андрэй Мухо з Барысава ды гомельскі суддзя Сергей Тіслюк, яму 34 гады. Чацвёрты арбітр Алексей Шипіца з Горадня, які неаднаразова прызнаваўся найлепшым суддзёю ва ўнутраных спаборніцтвах гарадзеншчыны, у тым ліку і сёлета ў красавіку стаў наймацнейшым у 12-м чэмпіянаце в обласці па міні-футболе. Інспектор Вячеслав Быкаў Магілёў. Ну вось апошнія два суддзі, да і Андрэй Муха таксама, і Сергей Тіслюк і Алексей Шипіца радзей выступаюць на матчах чэмпіянатаў Беларусі. Ну і абодва апошніх былі заўважаны на матчах міні-футбольнага чэмпіянату Беларусі альбо пляжнага футболу. То бок яны адтуль прыйшлі. А вось Валерый Галомзік у мінулым сезоне яшчэ у свае 37, тады было 36, не абслугоўваў матчу якасці галоўнага арбітра, быў рэзервовым арбітрам, быў чацвёртым арбітрам у сустрэчах, і вось толькі сёлета яму дазволілі праводзіць сустрэчы элітнага дывізіёна і першай лігі таксама. Ну, будзем лічыць, што ўсё ж такі у тым моманце з Валерыем Фамічовым ён не памыліўся. Ўсё ж такі там, мне падаецца, адсюль было трапленне мяча ў руку нашага брамніка, і Валерый Фамічоў быў выдалены. На жаль. Михаил Калятка один. Але можна забіць, ну можна было прабіць і забіць. Ну зноў жа, бачыце, не падстаўляў супернік нагу. Можна было падняць мяч. Так, у Максима Шашлова знову трапіў мяч. І добра бачыў момант, ніхто не перашкаджаў, і можна было там катнуць нават у кут які. Ну я не ведаю, як з таго боку, з боку Михаила Каляткі было бачна ўсё гэта. І брамнік быццам не надта блізка быў, не выходзіў на Михаила, але наш паўабаронца, на жаль, не здолеў правесці мяч у гэтым моманце. Як і у сустрэчы з Лідаю, таксама шмат момантаў гублялі, а потым толькі прапускалі, правда, з пенальці. Выдаленне гэта, конечно, не дрэнна, але нельга пакутаваць. Вось мы можам вспомніць матч вышэйшай лігі, калі сустракаўся Батэ з мінскім энергетыкам. І амаль 60 хвілін гулялі мінчане супраць Батэ ў 10-ром, але ўсё ж такі змаглі здабыць перамогу 1-0. Таму вось трэба дзейнічаць упэўнена, каб гэтае выдаленне не разгублівала нашых футбалістаў. До конца асноўнага часу першага тайму засталося 5 хвілін. Арбітр, думаю, што дадаць хвіліны 2, таму што ўсё ж такі былі такія парушэнні, прыпынення матчу, і быў перапынак на вадапой футбалістаў. Парушэнне правіла было, падняў рэзервовы бакавы арбітр сцяжок, але галоўны не палічыў гэтае парушэнне вартым прыпынення гульні. Матч працягнуўся, але Крумкачы нічога не здабылі з гэтай атакі. Ну, прыжаліся у першай палове першага тайму нашы футбалісты да сваёй брамы, але зараз можна сказаць, што адышла гульня у цэнтр поля. Ёсць моманты і ў Крумкачоў. Ну, ёсць, каб рэалізаваць, бачыце, два падобных удары былі у брамніка, і моманты, якія можна было зрэалізоўваць. Добры пас. Не было парушэнняў, не было здесь парушэнняў. Добра згуляў Альшанік. Лебедзеў на Альшанік. Альшанік сам выходзіць. Альшанік! А змясціцца ў цэнтр не дазволілі супернікі. На правы фланг перайшоў Альшанік. У цэнтр! І фіксуе офсайд. Фіксуе офсайд Валерый Галомзік. Добры быў момант. Вельмі хутка праскокваў абаронца ў слоніму Андрэй Альшанік. Але, мабыць, трэба было хутчэй знайсці, каму адправіць перадачу. Вельмі хуткія гульцы слоніму. Актыўна яны праходзяць па флангах.
Колькі там засталося гуляць 3 у хвилини першым ще. тайме. Так, 3 хвіліни асноўнага часу. Добра гуляе Павел Расолька. Не ўпэўнена ён пачаў гэты сезон. Былі ў яго некаторыя фейлы, можна сказаць. Але потым атрымаў ён упэўненасць і вось уже трэці матч добра, упэўнена гуляе за Крумкачоў і ў абароне, і ў і наперадзе. І вось выносіць мяч Павел Грачышка. Ну, мы бачым так, што ўсё ж такі сярэдні рост Крумкачоў ніжэйшы за сярэдні рост супернікаў, за Слонем. Высокія футбалісты, вось вы толькі што перад намі быў 20 нумар, зараз ён адзін наперадзе, Александр Корзун, 191 сантыметр гэтага паўабаронцы атакоўнага плану. Ён можа стварыць небяспеку, але пры гэтым, што маладыя, дарэчы, Корзун толькі сёлета перайшоў у стан Слонема з Ісвачы, але пры гэтым футбалісты Слонема мало забиваюць на наше шчасце. Вось бачыце такія моманты, калі зрэалізаваць можна было падаць у цэнтр камусьці, але ці бяруць гульню на сябе. Я так не бачыў шмат матчаў Слонема. Ну але чаму так толькі 5 мячоў у 11 турах, у 10 турах папярэдніх, то бок паўмячы за матч. Это нізкая вельмі выніковасць у клуба, які займае месца ўсё ж такі не апошняе ў чэмпіянаце Беларусі. Дарэчы, мы шмат забіваем, але і, на жаль, шмат прапускаем. Так, у абароне у Крумкачоў пакуль не ладзіць. Ну, сёння не паказнік. Паказнік у сустрэчах з больш моцнымі клубамі відавочны. Калі тая ж Ліда, бачыце, у штрафной не разабраліся 2 разы і дапусцілі пенальці. І самі метусня некая была ў абароне, ну, але нешта налажваецца. Конечно, таму і Сергей Кузьмініч кажа, што трэба у міжшколавы перыяд ўсё ж такі набыць абаронцу, у першую чаргу абаронца флангавага, абаронцу цэнтру, можна абаронцу, хаця там зараз Павел Грачышка стараецца як можа. Па магчымасцях Крумкачы, конечно, могуць набыць футбалістаў, но я думаю, што добрае імя До клубу. основного часу першого тайма додається мінімум 3 хвилини. Кагосьці прывабіць. Ці загуляе Філіп Рудзік у гэтым сезоне, невядома, ці Гуляў ён на адной сустрэчы. гуляў так, але нешта непераканальна, як бы так не ўразіў. І быў заменены, і такія футбалісты. Ростер Йосік. У мінулым туры мы глядзелі матч, па-за мінулым туры глядзелі матч у Воршы, калі у нашага клуба была поўны протакол усіх асноўных футбалістаў і запасных, а вось у Оршы было толькі 4 запасных, і 3 з іх маглі выйсці на поле. То бок такая лаўка была вельмі кароткая. А ў мінулым матчы з Лідаю Сергей Кузьмініч сказаў, што вымушаны быў паставіць у спіс, у протакол, у склад 3 брамнікаў нават, каб запоўніць як мага лепей протакол. То бок, конечно, футбалісты траўмуюцца, і Романа Гаева няма. Мне падаецца, он такі нядрэнны абаронца, гуляў так даволі моцна, но але зараз пашкоджанне, прычым перад гульнявой трэніроўкай, перад матчам з Лідаю ён атрымаў пашкоджанне мышцаў і не выйшаў ні тады, ні ў сённяшнім матчы. Змізер Жданок таксама. І Жданок ходзіць таксама да кульгае. Што гэта футбалісты дасведчаныя, ну, я маю на ўвазе, конечно, Жанка, граю то малады. А досвід вельмі часта дазваляе тут на полі супакойваць адно аднаго, каб да Грачышкі яшчэ кагосьці такога больш-менш дасведчанага со стойкімі нервамі дадаць, то, конечно, абарона была б, можа быць, больш дысцыплінаваная, менш хісталася б з боку ў бакі і менш мітусілася б. Но, прынамсі, сёння па абароне пакуль пытанняў няма. Справа ў тым, што, можа, каманда сапраўды так аб'ядналася
разумеючи, што на аднаго гульца менш і трэба дапамагаць в першую чаргу сваёй браме, а потым наперадзе як атрымаецца. Ва ўсякім разе у першым тайме, як будзе далей, паглядзім. Я так думаю, будуць замены ў складзе Крумкашоў у перапынку. Шмат гуляе каманда ў абароне, але пакуль не атрымліваецца нічога наперадзе. Паглядзім, хто ў нас можа выйсці на поле ў другім тайме. Філіп Рудзік, мабыць, яго досвед будзе патрэбным камандзе сёння. У міжсезоне былі ў яго вельмі добрыя моманты, вельмі дакладныя перадачы з цэнтра поля. Мікалай Зінько, Артём Варанцоў, Ілья Дзерабера, Владислав Завадскі і Пётр Згунскі.
Вертаються команди на поле. Не відбулося зміна, як ми бачимо, у складі Крумкашоу. Стартовим составом вирішив Сергій Кузьмініч гуляти у другій полові зустрічі. А я нагадаю тим часом, що зараз ми з вами глядимо матч 11-го туру Макслайн першої ліги поміж Слонім 2017 і НФК Крумкаши. Після першого тайму лік 0-0, але у 10 гуляють Крумкаши. Відбулося видалення у складі нашої команди. Червону картку отримав Валерій Фомічов. Замість його вийшов на поле Станіслав Кляшчук. Стас Кляшчук вийшов замість Константина Казакова. Помиляюся. Але таким чином Сергій Кузьмініч замінив нашого Абрамника. Няшмат моментів було у Крумкашоу у першому таймі. У Олександра Яцкевича і у Михайла Калятки были добрые моменты, и на гэтым так усё. Не могу я припомнить яшчэ перспективной атаки Крумкашоу. А вось з боку Слоніму было шмат добрых атак, две перакладзіны. І увогуле першы тайм скончыўся, мабыць, невялікім перавесам команды, якая гуляе дома. Добрый момент справа. У штрафную отправлял мяч Сергей Лынько. Але не знайшов ён партнераў по команде. Калятка на Яцкевича. Яцкевич у штрафную, и там шмат было оборонцаў Слоніму. Добра наша команда дзейнічала ў абароне в першым тайме. Прыйшлося ёй пацярпець ад хуткіх футбалістаў Слоніму. Ну вось больш упэўненымі зараз выглядаюць Крумкаши. Вось гэтай упэўненасці не хапала пасля выдалення. Настрою каманду Сергей Кузьмініч. Трэба гэтую упэўненасць трымаць до конца сустрэчы, каб яна прынесла нам перамогу. Пакуль не спяшаецца Сергей Кузьмініч з заменамі, і склад тая ж дзесятка, што была ў першай палове сустрэчы. Ну, звычайна Кузьмініч так пачынае мяняць футбалістаў бліжэй альбо ў другой палове другога тайма, бліжэй да заканчэння матчу. Ну што ж, распачалі Крумкаши добра другі тайм, распачалі з атакі. Праўда, удара там не было такога акцэнтаванага, але тым не меней каманда абаснавалася на палове поля Слоніма 2017 і шукае шляхі да брамы суперніка. Калятка з мячом. На Яцкевича! Яцкевич! Трэба прыжымаць супернікаў, не даваць ім часу адысці ад нашых атак. Добры адбор быў, але мяч у Слоніму застаецца. А не. Дзіўна. Мяч у Крумкашоу. І вось недакладна ён пасылае Сергей Лынько мяч. Вось там адкрываўся Зміцер Лебедзеў, але у гульца Слоніму трапляе мяч.
Добрый прием мяча. Рулетка была в выкананні футболіста Слоніму. Але добра згуляў Альшанік і вынес гэты мяч. Нагадываю, что у браме у Крумкачоў был Валерий Фомичев, зараз Станислав Клещук, футболист 2000 года народжения. 11 красовика ему исполнилось только 20 год. И полевые гульцы зараз у гостей. Зараз просочим за этой атакой Слонима. Снова помылка, будет удар. Вельми высоко. Это не удар. У обороне у Крумкачоў под 89-м номером Павел Гришишко, он у центре, и капитан команды, допомагают Сергей Ленько 30-й, Виталий Лихтин 18-й, доходит и Андрей Альшаник 15-й, хотя Альшаник по оборонце. Далее по обороне Михаил Колядко 8-й номер, под 10-м Павел Росолько и под 33-м Сергей Козека. Еще один нападник Крумкачоў, ну так нападник яшчэ один был у першым тайме, калі яшчэ гуляў Константин Казаков. Зараз Яцкевич застаўся адзіным профильным нападником. И допомагаюць, конечно, тут падыходзіць і Колядка Михаил, и Лебедев Дмитрий. В минулым туре, как вы сказали, забил 2 мячи Лизе. Нарушение правил на Сергея Ленько. Але не быў прызнаны найлепшым гульцом туру, як быў прызнаны перад гэтым пасля матчу ў Воршы. Жоўтая картка, яшчэ одно папярэджанне у Слоніма, і ўжо гаспадары поля апярэджваюць Крумкачоў у колькасці атрыманых папярэджанняў. Другая желтая картка. Так, другая желтая картка. Выдаление у складе Слониму. И поле покидает гулец номер 13. Это Артур Чудук, капитан команды. Меж тым. Капитанскую повязку Слонима забрал Алексей Ласко, 10-й номер. Досвідчений футболіст 94-го года народження. Ну ось так. Ровные склады команд. Теперешнему капитану команды Алексею Ласко 26 год, исполнится 10 липня. Зусім хутка. Лебедев пробивая не дрэнна быццам, але можа гэта быў і лепей перадача была падавалася на Яцкевича. Ну, прынамсі, не любіць Дмитрий Лебедев біць у один дотык. Так ён забіў Воршы, і Воршы таксама забіў і Казакоў, не апрацоўваючы асаблівы мяч. Але сёння Казакова ўжо няма, а Лебедев пакуль не б'е. Часто не катаюць пад яго мяч партнёры. Парушэнне. Хутка вельмі выходзяць у атаку Крумкачы. Галоўны тренер команды Крумкачы, НФК Крумкачы Сергей Кузьминич, ассистент тренера Павел Хасиневич. Яцкевич вельмі хутка праходзіць у штрафной. Пасылаў ён мяч, мабыць, на Дмітра Лебедева. Але Лебедев аккурат наблизился до Яцкевича, и тут никого не было. Нават калі под брамником Слонима Максимом Шишловым пролетел мяч, все равно это не несло небяспеки, бо ніводнага футболиста Крумкачоў в центре штрафной пляцоўкі Слонима не было. Андрей Альшаник на левом фланзе, як заўсёды, часом атрымліваецца гульня, часом не атрымліваецца. Лихтин добрую передачу, ювелирную, отдал на Михаила Колядку. Что самый час забивать, ровные склады, маецца перавага ў валоданні мячом і захапілі тэрыторыю Крумкачы. Можна нешта прыдумляць, трохі хутчэй трэба рухацца, мне здаецца. Выходзіць на браму суперніка, на небяспечную адлегласць ад брамы. Вот як Яцкевич забіваў пару мячоў, памятаеце, у Менску, і на выездзе стаяў на чыстых мячах каля штангі. Яму адрасавалі пасы у тым жа Менску, і Колядка, і Альшанік. Трэба знайсці, можа, такога нападніка, які б
пільнував тільки браму суперника, там знаходився, не бігав, не опускався назад. Зараз напереді у нас один полуоборонця Дмитрий Лебедев, зараз він тримав м'яч, Михайло Колядко направо і Сергій Ленько. Тяжкая, довгая позиційна атака. І тяжко навіть уявити, коли буде удар, коли просунуться крумкачі ближче до брами. Вся команда Амаль Слоніма для своєї штрафної пляцовці і перед її. Ах, Невдало. вельми добре викатував Лебедев на колядку, але трошку не поспів Михаїл. У Слоніма оказав сьогодні брамник Максим Шишлов. У обороні 10-й номер теперішній капітан команди Олексій Ласко. Побач з ним у центрі 4-й номер Максим Ровбут. Там далі зараз тяжко сказати, хто менавіта обороняється у команди Слоним, тому що більша частка команди, більша частка клубу зараз перед своєю штрафною. Олександр Орлов, 12 номер, там справа, російський легіонер Слонима. Спробував знайти шляхи передачі Олександр Яцкевич раз оборону Слоніма. Не трималося покуль. Лебедев, Ленько. Пошел на правый фланг свой любимый. Передача! Ну, приходится обороняться. Низом тяжко, низом м'яч не проходить, треба може по повітрі відправляти його у штрафную. Тоді на Олександра Яцкевича хіба. Яцкевич невисокий. Супокоїлася гульня, але час не чекає. 12-та хвилина закінчується другого тайму. 0-0 у двобої. Футбольний клуб «Слонім» 2017. Крумкачи Менськ. Рассолька на Лебедева. Лебедев прийняв м'яч, що він буде робити з ним. Отдає на Рассольку знову. Ліхтін. З м'ячом наш капітан. Речишка. І знову на правому фланзі Ленько. Не можуть знайти підход до брами Слонім у Крумкачі. Ну, поспробувати хоч бить. Откидывают назад мяч. Так, треба проверить брамника, чему не. Рассолька. Альшаник. Обышел. Передача. Ленько и удар. Не было удара. Был кутовый. Так, кутовый. Добрий, настирний, настойливий. 30-й номер Крумкачов Сергій Ленько. Він і в обороні поспіває, і на фланзі шмат де інший, ну і шмат робить проходу у штрафну пляцовку. Далеко дійшли всі футболісти Крумкачов, ніхто на передній стойці брами суперника не знаходиться. Михаил Колядко. Ну что ж. Подае. Выносит мяч улице Слониму. Альшаник пробил. Зовсім недокладно. Что было? Что было? От брамы. Не разумею я, что только что відбувалося на полі. По моїм меркаванні був кутовий, але м'яч від брами посилає голкіпер Слоніму. Уже атакує Слонім. Виносить м'яч треба. Там один Ленько застався.
1 на 1. Ну не было там пенальти, ну не было зусім. Это было такое нечто гімнастичне виконання нападника Слоніму. Треба вынести гэты мяч. Ну что же это такое? Нечто невядомае адбываецца у нашай штрафной, і вось ўсё ж таки мяч выходзіць за межы поля. І Стас Кляшчук увядзе яго ў гульню. Няма зусім болбоя у Слонімі на гэтым стадыёне. Няма каму падаць мяч футбалістам. Вельмі няхутка гэта ўсё адбываецца. Там, конечно, чапляли футболисты Крумкачоў суперника, але ну так было это невідавочна, не конкретно. И тому арбитр не спешался с призначением пенальти. Хотя там два таких доволі моменты спрэчных были. Могли б інший арбитр, може, і призначив би 11-метровий удар. Але, дякую Богу, обійшлося. У минулому двобої з Лідою суддя не надто перекональне 11-метрове ставив, але знову ж з 4 м'ячів 3 забиті з пенальті. Це, мені здається, вельми рідкий випадок, який не завсёды 100% підкреслює то менавіта, що футболісти гуляли грубо в своїй штрафної. То бок, десь цей арбітр, може бути, не доглядів. Але, принаймні, там 2-2, сьогодні 0-0. На натуральному газоні стадіону юнацтва у Слонімі Крумкачі пакуль не можуть забити м'ячів у браму команди Слонім 2017. Як і суперник, пакуль не визначається. Ну, у суперника, я ще раз нагадаю, 5 голов у гэтым сезоне, у Крумкачоў значна больш, але сёння ім цяжэй было. Першы тайм, цэлы тайм яны гулялі у 10, і толькі пазней галоўны суддзя матчу Валерый Галомзік з Бабруйску выдаліў аднаго футбаліста і ў супернікаў, хіба што не брамніка. Конечно, каб забіваць мячы, трэба гуляць на апярэджанні, трэба гуляць больш хутка, больш спрытна, а Крумкачы крыху спазняются перед оборонцами Слонима, и на мяче оказываются первыми не яны. Глеба вельмі высока. Ну, трэба было гэта зрабіць. Першы раз пробіў здалёк Зміцер Лебедзеў. Двойная замена ў складзе Слоніму. На поле выходит Алихан Фазылов, номер 3. Замест Александра Коржина выходит Алихан Фазылов, третий номер. 20 год Алихану Фазылову. Так само 2000 года, но это все до лицензийности. И Сергей Гузов покидая поле. Замест его выходит Тимур Сикоев из России, легионер. 1997 года народження. З боку Крумкачоў пакуль замен нет. Мы здолелі адысці гульцы Слоніму ад сваёй брамы. І гэта не вельмі добра для нас. Актыўней трэба дзейнічаць у атацы. І зноў няма каму перадаць мяч. Зусім не прафесійна. Тое, што мы бачым зараз. Короткие передачи в выкананні Слоніму. Наближается до штрафной 15 номер. У штрафную он отправлял мяч, але Стас Кляшчук
фіксує його у своїх руках. Тим часом 22 хвилина другого тайму. Лік 0-0. Лебедєв. Удар і знову вельми високо б'є. Порушення правил. М'яч у Крумкачов. Просолька. Небезпечно зараз гуляв Павел. Справа один Ленько. Не, в центр отправляв м'яч Просолька. І таким чином Крумкачи застались без мяча. Атакує Слонім. Альхан Фазилов наближався до штрафної. Не було порушення правил по міркуванню Валери Голомзика. Дозволяють близько підходити до штрафної оборонці Крумкачов. Менш стало гульцоў Слоніму на полі, але ад гэтага прасцей гуляць не стало. Што гэта было? Не было здесь парушэнняў. Адбівае мяч Стас Кляшчук. Не падабаецца мне тое, што зараз адбываецца. Няма кому адабраць мяч нападнікаў Слоніму. Видишь, што гэта было. Зноў не разумею, гэта парушэнне правілаў. Мабыць, было на Паўле Грачышка. Так, бачна, што дасталася яму па галаве. Пакідае межы поля Павел Грачышка. Мабыць, яму трэба адысці ад гэтага сутыкнення. Не падабаецца гэта местнай публікі. І па правілах фэйрплея мяч вяртаецца да Слоніму. Ліхцін. Спрабаваў тут Сергей Ленько у акрабатычным такім нумары выбіць мяч падалі ад штрафной. Быстрые перапасоўкі у выкананні Слоніму. Мяч у штрафную. Просолька, ну выбейте. Гульня рукой была у 12-го номера Слонима. Больше певнено треба дзейнічаць з Крумкачам. І ось тут Яцкевич на калятку і не дастае гэты мяч Лебедзеў, але все роўна Крумкачы атакуюць на Ленько. Справа один Лебедзеў. Ленько сам пайшоў і
Ось так вибивають із його ног м'яч оборонці Слоніму. Робот, былый гулец Крумкачев. Не выходит мяч. Один Лихтин застається і Сергій Казека вибиває мяч. Ну, вельми небезпечно зараз. І знову те, що ми бачили у першому таймі. Активно атакує Слонім і вельми низько гуляють Крумкачі. Приходиться відбиватися від гэтых атак, які ніяк не спиняються. І той запал, який ми бачили у початку другого тайму, ніяк зійшов на нет. Виходить мяч. Замена в складе Крумкачев. Артем Воронцов. Артем Воронцов будет выходить у гульню замест. И вось Филипп Рудик. Филипп Рудик подходит до кромки поля. Рудик. Водопой. Так, замест кого войдуть у гульню Артем Воронцов и Филипп Рудик. Спиняється гульня на водопой. Яка у нас хвилина? 30-та хвилина другого тайму. Залишилося гуляти 15 хвилин. Ну что ж, замест кого выходит два наших футболиста. У складе команды Замест Сергея Ленько выходит Артем Воронцов. И замест Павла Рассольки выходит Филипп Рудик. Вот так. Вырашил Сергей Кузьминич. Были проблемы у апошнім матчі супроть Ліди у Артема Воронцова. Не вельми активно ён дзейнічаў на фланге. Мабыць, не хапіла яму вопыта супраць такой вельмі моцнай і няпростай каманды, як Ліда. Але супраць той жа Воршы Воронцов дзейнічаў даволі добра і былі за ім добрыя моманты. Таму зараз будзе цікава паглядзець на яго гульню. Ну а Філіп Рудик, які таксама, ён ужо шмат матчаў не выходзіў на поле. Ай-яй-яй. Блізка зусім быў Яцкевіч до таго, каб дастаць мяч. Можа, завалілі Александра тут у штрафной пляцоўцы, але зноў жа арбітр не такі хвацкі на прызначэнне 12-метровых удараў сёння. Філіп Рудик, мабыць, это быў удар. Перакасілася неяк стапа у Рудзіка і мяч пайшоў зусім не туды, ён схапіўся за галаву, разумее, што схібіў так значна. Добра, што Сергей Кузьмініч даў яшчэ адзін шанец Артему Воронцову. Не трэба разгублівацца псіхалагічна. Артём шмат рухаецца, у мінулым матчы шмат бегаў, выходзіў на поле не на ўвесь, не на ўсю гульню, конечно, але не быў ім задаволены галоўны трэнер, не былі задаволены заўзятары. О, вось так проста адбірае мяч Михаил Калятка. Мабыць, яго не бачыў 15 нумар Слоніму. Падабраўся так Шэраг ззаду. памылак. Акуратна Лівсін гуляе, каб не было парушэнняў ніякіх. І мяч у Крумкачоў.
Воронцов. Рудик. Недокладно. Знову Слонім. Не хапає нам чогось от напереді у атаці. Прийшла 76-та хвилина сьогоднішнього матчу. Слонім 2017, Кромкачи Мінськ 0-0. Пробачайте нас, коли ми недокладні по таймінгу, бо нема часу на табло. У Замена. складе команды Кромкачи Номер 81. Это Петр Сгурский выходит за мест Дмитра Лебедева. Ось така цікава замена. Ну, недокладно гуляв. Змітер у гэтым матчы. Не было у яго амаль момантаў. Нічога не атрымлівалася. І малады наш Петр Згурскі 2001 года нараджэння. Добры шанец, каб праявіць сябе. Яшчэ шмат часу. І ось быў таксама добры момант. У метры ад мяча знаходзіўся Пётр. Може, Ацкевич його не бачив, що не прокинув йому, а так просто пробив легко на Брамника. І Брамник взяв цей м'яч, добре його бачивши, хоч і з близької відлеглості. Рудик обігрався з партнером, з Яцкевичем, а напереді знову безадресно. Уже можна з упевненістю сказати, що це один із самих тяжких матчів в этом сезоне. Тяжкі некий, незрозумілі, такі тягучі. Ну, але це не значить, що не буде сьогодні проведених м'ячів. Сподіваємося? Сподіваємося, що не в нашу браму. Ну, це в огляді не розглядається. Але шмат так само атак у виконанні Слоніму. Є небезпечні моменти. Нету такого перевесу з боку Кромкачу. Воронцов. Далеко на Згурского. И Кутавы. Выходит мяч на Кутавы. Колядка у мяча. Далеко мяч летит. И пробивает Павел Грачишко у Брамника Слониму. И контратака хуткая. Бежит Мартин Артюх. И вышли за браму, пробивая нападаючий Слониму. Вельми небезпечный момент. Это был 17-й номер Тимур Сикоев, який вышел на замену. Вельми небезпечно. Не поспевали уже наши оборонцы. Пробачаюсь нас. Гульцы Слониму. І ще одна заміна в этой команді. Замість номера 15 Артура Сарамаха. Две замены в складе Слониму. Замест Артура Сарамаха выходит Вадим Спасюк.
Кляшчук выводит мяч у гульню. Колядка на Ольшаника. Нарушение правил. Ох, вельмі нервова проходить гульня у апошнія хвилини. Знову колядка в м'яча. Хлопці, ну треба забивати, ну що ж це таке? І нікого не було з тих, хто мог пробити. Далеко знаходився Яцкевич, Гречишка. Странно. 82-га хвилина матчу. Вже не так шмат часу, але ён все ж таки ёсць. Нарушение правил у центра поля. И рыхтуется замена в складе Крумкачшоу Илья Дирабера. Буде виходити у гульню. М'яч у Слоніму. Дирабера виходив 2 рази на замену, але не шмат ён гуляў і нічога не показаў пакуль. А між тым гэты хлопец гуляў у юнацкай камандзе Краснодару, маскоўскага Лакаматыву. Недакладна прыняў мяч Петрасбурскі. Ну что ж, выходит Илья Дирабера замест Виталия Лихтина. Замест 18-го номера Виталия Лихтина. На поле выходит номер 71 Илья Дирабера. Ольшаник. Там один Илья Дирабера. На яго ён аддае пас. Колядка. Дирабера. На Воронцова. Воронцов пошел налево и что это он спробовал дать передачу в штрафную. Сергей Козека высоко поднялся. Филипп Рудик.
Дальні удар вельмі моцны, але недакладны. Троху вышэй за браму. Шесть хвилин основнага тайму, основнага часу засталося. Не думаю, што будзе шмат часу дададзена. Хвіліны 2-3. Выносіць Павел Грачышка. Ось тут ёсць Пётр Згурскі. І што, было парушэнне? Ну, не было там такога явнага сутыкнення паміж Згурскім і гульцом Слоніму. Наступіў Згурскі яму на ногу. Здаецца, сёння мы не ўбачым гульні Сергея Кошаля за Слонім. Застався наш былы футболіст у запасе. Слонім з мячом. Жовтую картку Альшаніку. Не было там так само. Ну не было бачно, что было там сутыкнение явное. Не гуляў жорстка наш абаронца. Ось тут Згурскі 1-1 застаецца. Трэба прыняць мяч. Приймає Дзірабера. На Колядку. Колядка. Рудик. Справа є Альшанік. На Альшаніка. Дзірабера тут з м'ячом. Ну! Вийшов все ж таки м'яч. І вийшов все ж таки м'яч. Промарудзіў Ілля. Мало досвіду, мало таких ситуаций, калі ён атакуе, калі выходзіць на вастрыню, і вырашыў перагуляць абаронцу Слоніма, але гэта было вельмі блізка да вонкавай лініі, мяч пакінуў межы поля. Заканчваецца 88-я хвіліна матчу. 0-0. Кромкачы церпяць другую нічыю запар пасля цудоўнай перамогі ў Воршы 4-0. Не спяшаюцца даць мяч кромкачам местныя хлопцы. А часу ўжо зусім не засталося. 1 хвіліна основнага часу. Кромкачу одна нічия сёлета ёсць. Ну, одна нічия была спачатку вельмі доўгі час супраць Гомля 1-1, потым у мінулым туры 2-2 згулялі з Відою. І вось трэці мірны заход атрымліваецца у Кромкачоў у гэтым чэмпіянаце Беларусі ў першай лізе. Колядка прыняў мяч, аддаў яго на Рудзіка. Назад адыгрывае Філіп. На Сергея Казеку. Колядка. Воронцов. Ну, калі будзе той навес у штрафную. Нізка мяч паляцеў. Там страхуе Сергей Казека. Рудик. І там быў. Там усё добра бачыў брамнік Слоніма.
за одной Максимости мы свои губляем. За який матч. У нас были добрые шансы на то, как выйти на другое место, на первое. И всех эти шансы мы губляем. Чернодаров Алексей, номер 11. Алексей Чернодаров. Алексей Чернодаров отметился голом. Вар'яцтва зараз відбувається на трибунах у Склоні. Вельми задоволені завзятори гэтага клубу. Что нельзя сказать о завзяторах Крумкачева. Дзяржинский Арсенал, який переслідує Крумкачева у турнірній таблиці і має однолікову кількість очков з нашим, однолікову кількість пунктів з нашим клубом. Хутка розпочне свой двобой 11-го тура у Лізі о 19-й годині. Стартує гэты матч, пакуль Крумкачев застаюцца на третьем месцы, маючы 18 пунктаў. І 18 у дзяржынскага Арсенала. 14 в шостым ідзе Гомель. То бок, калі Арсеналу не удастся сёння выгуляць, то Крумкачы застануцца ізноў на третьем месцы. Ну як там не достал гэты мяч Сергей Козека. Як паведаміў дырэктар НФК Крумкачы Олег Давидович, наступны матч команда згуляе супраць Смаргоні, і той матч распачнецца о 14-й године 30 хвилин. команды Слоним 2017 отбывается замена. Замес номер 9 Артемка. На поле Замена выходит Слоним уже. номер 6 Сергей Кошель. Сергей Кошель выходит на поле. Ну, гэта з жаданнем патрымаць час. Відавочна. Наносіць мяч брамнік Слоніму. Давай, ребят! Андрей Альшаник. Мадзираберов. Колядка. Бурский. Рудик. Альшаник с мячом. Ну и в этом все, я так думаю. Не засталося уже за 7 часу. Мерено будет вывозить мяч у гульню брамник Слоніму. Все, зараз прозвучить свисток. Матч скончений. Дякую всім, хто був з нами на цій трансляції. 19 липня Крумкачы згуляе супраць Смаргоні. Так само гэта будзе нядзеля. Яшчэ раз нагадаю, час хатняга матчу 14 година 30 хвилин. Чакаем адпачнуць